Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сьогодні, як і завсёды, ми падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. А я хочу поделиться с вами своей радостью. Давай, радость сяброў, гэта і наша радость таксама. Сегодня распустилась кветка у моим покойчику. Віншую тебе, Кася. Ты так давно чакала гэтага. Так, я уже думала, что моя кветочка за нечага покрыўдзілася на мяне и тому не цвіце. Чаму адразу пакрыўдзілася? Можа, яна разам з раслінамі нашага двара вырашыла распачаць зімовую спячку. Гэта да яе не падыходзіць. У маім пакойчыку заўсёды вясна ці нават лета. Цёпла, сонечна, утульна. Так што пра спячку нават і думаць нельга. Я для сваёй раслінкі ўсё раблю. Нават наблізіла іншыя кветкі, каб ёй было не сумна, калі мяне дома няма. І твоя кветка адразу зацвіла. Так і было. Значыць, яна сумавала. А побач з іншымі кветкамі ёй стала весела і радасна. О, хіба так у раслін бывае? Яшчэ як бывае. Вы ведалі, што расліны вельмі любяць сакрэтнічаць? Яны такія балбатлівыя. О, да ты што? Я ніколі не чула, як размаўляюць кветкі. А дзеля таго, каб пасакрэтнічаць, не абавязкова гаварыць у голас. Пакуль што я не разумею, як гэта можа быць. А вы ведаеце? Лесік, нам трэба больш падрабязнасцей. Ніхто з нас не бачыў кветку, якая б гаварыла. А на самой справе расліны размаўляюць. Толькі робяць гэта не так, як людзі. Іх голасу вы не пачуеце, але інфармацыю яны перадаюць так жа хутка, як і інтэрнэт. Быць такога не можа. Лесіку трэба верыць. Калі ён пра нешта гаворыць, значыць ведае. Дзякуй, Аляксей. Навуковы факт. Расліны размаўляюць адна з адной і карыстаюцца дзеля гэтага рознымі сродкамі. Не мабільным жа, а тэлефонам ці камп'ютарам. Не, яны карыстаюцца сваёй каранёвай сістэмай ці з дапамогай насякомых. Гэта як? Вось, напрыклад, палын. Калі яго сцяблінкі пашкоджаны, расліна адразу выдзяляе сок, які адпуджвае вусеняў і насякомых. І такім чынам гавораць: «Не падыходзьце блізка, я захварэў». О, добра придумана. А вось прыгожая кветка Васілёк, ці як яшчэ яе называюць Валошка, аказваецца, вельмі любіць расці побач са сваімі сябрамі, раслінамі. Васілёк можна сустрэць там, дзе ёсць жыта ці лён. І калі побач расліны сябры, то Васілёк нават не раскідвае сваё карэнне, каб суседняй расліне было зручна і утульна расці. А калі блізка з'явіцца расліна, з якой Васілёк не вельмі сябруе? Тады ён робіць усё, каб той расліне было не вельмі зручна побач. Вырастае вельмі высокім і закрывае святло. Ці раскідвае карэнне і не дае іншым раслінам дастаткова ежы. Ці ўвогуле аплятае іншыя расліны. Сапраўдны шкоднік. Паводзіны нездавальняючыя. Так Васілёк паказвае: я тут галоўны, а побач са мной растуць толькі мае сябры. І я не дам іх крыўдзіць. І мы ніколі не дадзім у крыўду сяброў. І як заўсёды зранку мы запрашаем сяброў разам паглядзець мультфільм. Сябры, вы зараз жа павінны мне дапамагчы. Мы заўсёды гатовыя. Навучыце мяне быць больш сур'ёзнай. А навошта табе гэта? Як навошта? Усе сур'ёзныя выглядаюць больш разумнымі. Вось паглядзіце на нашага Лесіка. І сур'ёзны, і разумны. Ці ты, Лёша, разумны, але трошкі менш сур'ёзны? Розум і сур'ёзнасць ніяк не звязаны. Вельмі разумныя на самой справе аказваюцца вельмі вясёлымі людзьмі. Той, хто выглядае вельмі сур'ёзным, можа аказацца і не вельмі разумненькім. Вось яно што! А я ўжо уявіла, ці пойдзе мне быць вельмі сур'ёзнай. Кася, лепш заставайся той дзяўчынкай, якой мы цябе добра ведаем. А тое будзеш вельмі сур'ёзнай, і тады ўсе будуць баяцца да цябе наблізіцца. О, я буду як злосны тыгр. Ой, не пужай, калі ласка. Злосная і сур'ёзная Кася. Гэта ж трэба. Мне самой ад гэтай думкі весела становіцца. І ў гэтым уся ты. А вось мне цікава, хто больш сур'ёзны і злосны сярод жывёльнага свету? Тыгр ці можа леў?
Сябры, а вы як лічыце, тыгр ці леў? А вось не тыгр і не леў. Хтосьці можа выглядаць яшчэ больш сур'ёзна, чым гэтыя драпежнікі. Я ведаю, каго выходзіць бокам і леў, і сам тыгр. Быць такога не можа. Яшчэ як можа. І якое ж імя ў гэтага смелага і адважнага звера? Мёдаед. Мёдаед? Імя вельмі добрае. Прадстаўляецца адразу хтосьці пухнаты і з усмешкай. А гэты звер спачатку можа паказацца даволі мілым. Але да той пары, пакуль побач не пакажацца леў. Мёдаед не хаваецца ад вялізнага льва і не баіцца яго зубу і капцюру? Ніколечкі. Такі маленькі, а такі рашучы. І чаму ён нікуды не хаваецца? Мёдаед хоць і маленькі, але з вельмі вострымі кіпцюрамі. Такіх кіпцюроў баіцца нават сам леў. Ты, напэўна, і зубкі ў мёдаеда вострыя. Яшчэ якія. Так цапне, што ніхто больш не падыдзе. А яго хіба ніхто не можа цапнуць? У льва таксама вялізныя кіпцюры. А справа ўся ў тым, што ў мёдаеда унікальная скура, якая вельмі цвёрдая і не баіцца ні кіпцюроў, ні зубоў. А таксама ён цудоўна пераносіць спёку, таму і жыве ў Афрыцы ды ў Індыі. А чаму мёдаеда мёдаедам празвалі? Хіба гэты звер не драпежнік? Драпежнік. Ён любіць выходзіць на паляванне, але пры гэтым звер вельмі любіць салодкае. Без дэсерта ён не ўяўляе ні адзін свой абед. А таксама снеданне і вячэру. А ласуецца ён мёдам? Гэта самы лепшы для яго пачастунак. Але на справу па пошуку мёду гэты звер выходзіць не адзін, а з сябрам. А хто яго сябр? Гэта птушка. Яе імя мёдаўказчык. Значыць, птушка адшуквае мёд, а мёдаед яго з'ядае? Не, гэта не па-сяброўску. Яны дзеляць здабычу. Птушка ласуецца лічынкамі пчол, а сам мёдаед бярэ сабе соты. А я хачу прапанаваць усім сябрам наш ранішні падарунак. Ён не салодкі, але вельмі цікавы. Здагадаліся, што за ён? Наш Мультфільм. мультфільм. Падкажыце мне, што рабіць. Я вельмі хачу навучыцца іграць на якім-небудзь музычным інструменце. Але мне зусім не хочацца хадзіць на заняткі. Хочаш узяць і адразу прыгожа зайграць? Такое толькі ў казках бывае. Вось бы быў бы музычны інструмент, на якім можна іграць і пры гэтым да яго нават не дакранацца. Скажы яшчэ іграць сілай думкі. Вось іменно! А на самой справе гэта не казка. І ёсць музычны інструмент, на якім можна іграць, але пры гэтым да яго нават не дакранацца. Лесік, пазнаём нас з гэтым цудам. Тэрмін вокс. Такая назва ў інструмента. Музыкант быццам дырыжор, рухае пальцамі ў паветры і такім чынам атрымліваецца гук. Гэта чарадзейства? Гэта звычайная фізіка. Растлумачу простымі словамі. Унутры інструмента ёсць антэна. Такая, як у радыё і тэлевізарах? Прыкладна такая. Вакол яе ствараецца электрамагнітнае поле. А што гэта за поле яшчэ такое? Быццам нябачная прастора, якая акаляе інструмент. Але як толькі рукі музыканта пачнуць рухацца, адразу з'яўляецца нейкі гук. Высокі ці нізкі, гучны ці слабы? А вось гэта залежыць ад самого музыканта. Ён пачуе адзін гук, а потым будзе перабіраць у паветры пальцамі трошкі вышэй ці ніжэй. І гук таксама будзе змяняцца. Быццам ён іграе на піяніна-невідзімцы? Прыкладна так. А хто прыдумаў такі дзіўны інструмент? Фізік Леў Тэрмен. Ён незнарок заўважыў такія ўласцівасці ў радыёантэны. Прыдумаў музычны інструмент, які потым назавуць у яго гонар. І ці даўно гэта было? У 1922 годзе у горадзе Петраградзе. Цяпер гэты горад называецца Санкт-Петербург. Зараз ёсць музыканты-аматары тэрмінвокса, якія час ад часу запрашаюць на канцэрты. Буду сачыць за афішай. А я запрашаю ўсіх паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Час
час ляцець хутка, і нам пора развітвацца. Але наша разлука будзе нядоўгай. Хутка мы сустрэнемся зноў. Цудоўнага ўсім дня! І цікавых адкрыццяў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Будзем чакаць вас, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!